Маці, у якой пры хатніх родах памерла немаўля, прыгаварылі да 6 месяцаў пазбаўлення волі ва ўмовах пасялення. І ў зале суда мера стрымання была змененая на падпіску аб нявыездзе. Абвінавачванне жанчыне было прад'яўлена за прычыненне смерти по неосторожности. Признать виновной в причинении смерти по неосторожности на основании части 1 статьи 144 Уголовного кодекса Республики Беларусь назначить наказание в виде лишения свободы сроком на 6 месяцев с отбытием наказания исправительной колонии в условиях поселения. Меру пресечения изменить на подписку о невыезде и надлежащем поведении, освободить Степанову Ольгу Александровну из-под стражи из зала суда немедленно. Качество отбытия наказания, время ее содержания под стражей 6 мая 2017 года по 7 сентября 2017 года из расчета 1 день содержания под стражей к 1 дню лишению свободы. Слуханні па гэтай рэзананснай справе працягваліся больш за тыдзень. Нагадаем, у сярэдзіне лютага 30гадовая жанчына прыехала з Санкт-Петербурга, каб нарадзіць дзіця, але ад шпіталізацыі адмовілася, бо мела вопыт дамашніх родаў. Аднак немаўля захлябнулася акалаплоднымі водамі. Медыкі, якіх выклікалі родныя, не змаглі выратаваць дзіця. Муж абвінавачваемай быў прызнаны пацярпелым па справе. У судзе інтарэсы сям'і абаранялі адразу 2 адвакаты. Цяпер у іх ёсць 10 дзён на тое, каб абскардзіць прыгавор.